Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы. У студыі працуе Юлія Крук і галоўнае сёння. У Беларусі разглядаюць пытанне пераходу на электронныя працоўныя кніжкі, праінфармавала міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. Увага, пераезд і Дзяржаўтаінспекцыя Маладзечынскага раёна правядзе комплекснае мерапрыемства «Бяспека» на аб'ектах чыгункі. У Беларусі адзначылі міжнародны дзень музея, новай экспазіцыі, займальную праграму прадставілі і ў Маладзечынскім раёне. У Беларусі разглядаюць пытанне пераходу на электронныя працоўныя кніжкі. Аб гэтым праінфармавала міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. Мы адпрацоўваем сёння пытанне, вывучаем, як пераходзіць на электронныя працоўныя кніжкі, цытуе яе інфармацыйнае агенцтва. Адзін з крокаў да электронных працоўных кніжак – пастаяннае абнаўленне базы дадзеных працаздольных непрацуючых грамадзян, сказала Ірына Касцевіч. Акрамя таго, яна дадала, што аўтаматызацыя заклікана спрасціць жыццё грамадзян. У якасці прыкладу можна прывесці прынцып, па якім будзе збірацца інфармацыя пра беларусаў, якія працуюць за межамі нашай краіны. Іх будуць адносіць да занятых у эканоміцы на падставе апавяшчэнняў, якія адпраўляюцца онлайн. Міністр працы і сацыяльнай абароны удакладніла, што зрабіць гэта можна будзе на адпаведных сайтах. Пацвердзіць такімі дакументамі, як працоўны дагавор і даведка аб зарплаце. Ударыла маланка, загарэўся хлеў. Здарэнне адбылося 17 мая ў вёсцы Лебедзева каля 5 гадзін раніцы. Сведкам пажару стала мясцовая жыхарка, якая і патэлефанавала ў службу выратавання. Па словах відавочцы, маланка ударыла прама ў дах гаспадарчай пабудовы, які адразу ж ахапіла полымя. На месцы інцыдэнту працавалі выратавальнікі і 5 адзінак тэхнікі. Пажар ліквідавалі, у выніку здарэння дах хлява цалкам знішчан, гаспадарчая пабудова выгарала знутры. Супрацоўнікамі Маладзечынскага РАУС адшукваецца Александр Чыславович Кучынскі, 35-гадовы мужчына, ураджэнец Гродна. 3 мая пайшоў з вёскі Баяры Маладзечынскага раёна ў невядомым кірунку. Да цяперашняга часу яго месцазнаходжання невядома. Грамадзян, якія ведаюць якую-небудзь інфармацыю аб зніклым без вестак мужчыне, просьба звярнуцца ў мясцовыя органы міліцыі па тэлефонах, якія вы бачыце на экране. Увага, пераезд з мэтай папярэджання няшчасных выпадкаў з грамадзянамі ДТЗ на аб'ектах чыгункі з 21 па 25 мая на тэрыторыі Маладзечынскага раёна праводзіцца комплекснае мерапрыемства «Бяспека». Парушальнікаў правілаў пры перасячэнні чыгуначных пераездаў будуць выяўляць інспектары ДАІ і супрацоўнікі міліцыі. Падчас адпрацовак будуць выкарыстоўвацца формы тайнага і змешанага кантролю над дарожным рухам з прыцягненнем членаў добраахвотных дружын. Інспектары ДАІ нагадваюць, што за парушэнне правілаў праезда на чыгунцы вадзіцелі караюцца штрафам у памеры ад 2 да 4 базавых велічынь. Асаблівую увагу павінны праяўляць і пешаходы на чыгуначных пераходах. Даўжыня тармазнога шляху пасажырскіх і таварных цягнікоў ад кіламетра і больш, таму дарослыя не павінны пакідаць без нагляду дзяцей, хадзіць па чыгуначных пуцях і уважліва сачыць за светлавой і гукавой сігналізацыяй. Моўная разнастайнасць. За 2 дні мінулага тыдня зал літаратуры на замежных мовах Маладзечынскай цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Максіма Богдановича наведалі прадстаўнікі 3 розных краін. Пра падрабязнасці сустрэч, што прайшлі на французскай, нямецкай і англійскай мовах, у наступным сюжэце. Як вядома, веданне моў дае пэўныя магчымасці і адчыняе дзверы ў свет нязведанага і цікавага. Але мала проста ведаць і вывучаць мовы. Важна ёй карыстацца. Маладзечынская бібліятэка клапоціцца аб гэтым і ўсё часцей запрашае на сустрэчы з гараджанамі харызматычных іншаземцаў. В библиотеке стало доброй традицией организовывать встречи с носителями иностранного языка. Хорошей традицией стал приезд Эльзы Пиньолли, которая уже приезжает к нам 2 раз с темой французское кино. Также на протяжении 2 года мы сотрудничаем с волонтерами из Германии. В этом году у нас Тобиас Зандер организовывается в зале литературы на иностранных языках круглые столы на немецком языке. А также планируется приезд австралийца.
Эльза Пеніоль – першы саветнік пасольства Францыі ў Беларусі. На сустрэчу з ёй прыходзяць маладзечніцы, што вывучаюць французскую мову. Цікава тое, што размова з госця вядзецца выключна па-французску. Уже 4-й год я приезжаю в молодежь, по-моему, уже 8 раз, может быть, где-то я здесь буду принять участие на мероприятии. Сегодня мы будем сделать презентацию по поводу французского кино. Потому что оказывается, что, к сожалению, сейчас белорусской публике очень мало знакомы новые французские кино. Сейчас, кстати, идет во Франции Каннский фестиваль. Как раз это момент, когда надо обсуждать эту тему. Кожны раз Эльза рыхтуе цікавую праграму, якую прэзентуе для гасцей. На гэты раз гаворка ішла пра французскі кінематограф, поўны паслядоўны расповед аб лепшых фільмах, акцёрах, прагляд эпізодаў карцін, абмеркаванне і дыскусій. Менавіта так атрымоўвалі моўную практыку удзельнікі сустрэчы. К культуре Франции, к истории, к цивилизации это всегда для нас является приоритетным направлением, и мы с удовольствием принимаем участие во всех встречах, которые организуются посольством Франции в Республике Беларусь. Я, наверное, как и Эльза Пеніоль, тут каждый раз, когда приезжает она к нам в город, в библиотеку, для меня это очень интересно. Естественно, я очень люблю французский язык, и для меня непосредственное общение с таким человеком, как она, это огромный опыт, который позволяет мне улучшать мой язык, развивать его и, естественно, общаться с непосредственно носителем французского языка. Табія Зандер – валанцёрка з Нямецчыны. Яна прыехала ў Беларусь не так даўно, але ўжо набыла сабе тут сяброў, якія не прапускаюць сустрэчы з ёй. Табія жыве ў маладзеч не менш за год і рэгулярна арганізуе ў бібліятэцы мерапрыемствы, карысныя для вывучэння нямецкай мовы. Встречи проводятся довольно-таки часто, и каждый раз это что-то новое. Например, девочки рассказывают нам о своей жизни, при этом делая какую-то интересную презентацию, какие-то фотоснимки их семей. Иногда даже приезжают их родственники. Например, такое у нас было, по-моему, в декабре. Приехал дедушка одной из немок и с бабушкой, естественно. Ну, темы вообще разные, в основном это немецкие обычаи. На данный момент у нас тема каникулы и отпуск, и конечно, очень интересно послушать, как все происходит за границей. Встреч уже было примерно 5, и обычно Табия готовит что-нибудь о праздниках, традициях Германии, например, про Рождество, Пасху, и рассказывает про то, как это все проходит у них, и конкретно в ее местности, в ее семье, вот в том числе. Она готовит презентацию. А вось малады вандроўнік з Аўстраліі, у адрозненне ад папярэдніх гасцей, бібліятэку наведаў упершыню. Аўстраліец Джеймс наогул першы раз прыехаў у Беларусь, і горадам, дзе ён спыніўся і пачаў знаёміцца з беларускай культурай, стаў маладзечна. I've only been in Молодечна for 2 hours, but I've really enjoyed it so far. Met some really awesome kids. Я был только здесь, и мне здесь очень нравится в I've really enjoyed the food библиотеке. in А Belarus. так, в Беларуси попробовал драники, мне они очень понравились. I really enjoy Belarus. Джеймс лёгка знайшоў агульную мову з наведвальнікамі бібліятэкі, распавіў пра жыццё звычайнага аўстралійца, пра традыцыі радзімы, свае заняткі і нават прадэманстраваў прыёмы гульні ў крыкет, што вельмі папулярная ў Аўстраліі. Мне эта встреча понравилась. Этот человек приехал из Австралии и рассказал нам много чего интересного про Австралию, про их обычаи, про свою семью, про то, чем они любят заниматься. Он весьма открытый человек, мне очень понравилось, можно было посмеяться. Правда, много нового, много интересного, много общего. Хороший, веселый парень. Хотелось бы и дальше продолжать общение. Супрацоўнікі зала літаратуры на замежных мовах абяцаюць, што сустрэчы з цікавымі прадстаўнікамі іншых краін і надалей будуць праводзіцца ў бібліятэцы, а таксама робяць акцэнт на галоўнай мэце мерапрыемстваў. Существует еще достаточно большая проблема в том, что люди не владеют иностранными языками, а если и владеют, то они не могут говорить на них. И вот чтобы помочь, чтобы дать возможность иметь практику языка, мы привлекаем волонтеров. Алеся Ушакова, Иван Бялкоў, МКТБ. Штогод 18 мая больш за 150 краін свету адзначаюць Міжнародны дзень музея. Многія установы падчас свята адчыняюць свае дзверы для ўсіх наведвальнікаў бясплатна, а таксама рыхтуюць новыя экспазіцыі і займальную праграму.
Як прайшло свята ў Мінскім абласным краязнаўчым музеі і ці часта бываюць жыхары горада ў музеях, даведаецеся з наступнага сюжэта. Ёсць меркаванне, што праз музей грамадства выказвае свае адносіны да гісторыка-культурнай спадчыны, і з гэтым цяжка не пагадзіцца. Збіраючы і захоўваючы помнікі матэрыяльнай і духоўнай культуры, музеі вядуць вялікую навукова-асветніцкую і адукацыйна-выхаваўчую працу. Мінскі абласны краязнаўчы музей не выключэнне. У дзень свята яго супрацоўнікі падрыхтавалі для наведвальнікаў мерапрыемствы на любы густ. Што тычыцца ў цэлым дня музея, то гэта дзень, калі ўсе музеі нашай дзяржавы открываюць свае дзверы для таго, каб шырэй расказаць аб сябе, каб даведаліся ўсе грамадзяне, што сабой уяўляе ў цэлым музейная дзейнасць. Кожны год сюды прыходзяць юнакі і дзяўчаты для таго, каб у ноч музеяў і ў дзень музею пазнаць нешта больш цікавае і знайсці для сябе тую тэму, якая іх далей будзе цікавіць і, напэўна, не толькі цікавіць, але яны змогуць яе і на практыцы дзесьці прымяніць. Самых маленькіх гасцей ночы музею чакала лялечная казка, старэйшых дзяцей і дарослых. Гульня-квест. Наведвальнікі адчулі атмасферу мінулых стагоддзяў і адказалі на пытанні, звязаныя з гісторыяй маладзечаншчыны. Шукаць схаваныя ў стенах музея заданні, а пасля і адказы на іх асабліва даспадобы прыйшлося школьнікам. Сегодня у нас начался квест, он был веселый. В каждой загадке было номер с 1 по 30, и в каждой группе было 3 этажа. На первом этаже мы нашли на лестнице, в первой загадке там было написано «Найдите герб нашей Беларуси». И я посмотрела вверх, и там уже висел герб. Нам рассказывали про войну, там лежали оружие. Мне очень было любопытно. Еще нам рассказывали про поезда, как случились первые поезда, как перевозили там уголь, нефть, дрова. Понравилась квест-игра, когда вот мы бегали, все искали. Мне много чего понравилось. Хотела бы еще сюда прийти. Сегодня я ходила в музей, мне очень понравились старые экспонаты, звери, игра. Я хотела бы еще раз сюда прийти. Арганізатары выйшлі за межы карціннай плоскасці і прадставілі знаёмую экспазіцыю ў новым фармаце. Музей падоўжыў час працы да 23 гадзін, і ўсе жадаючыя прынялі ўдзел у майстар-класе па беларускіх народных спевах і танцах, а старэйшае пакаленне ў рэтра-дыскатэцы. У святочны дзень азнаёміцца з экспанатамі музея і завітаць ва ўсе залы можна было бясплатна. Когда появляется новая экспозиция, мы стараемся посещать музей, чтобы увидеть прекрасное, что выставляют у нас. С собой я привожу часто внуков, чтобы они тоже приобщились к прекрасному, посмотрели. Абласны краязнаўчы музей выстаўляе унікальныя экспазіцыі для наведвальнікаў ужо больш за 50 гадоў. Сярод гістарычных каштоўнасцей тут можна ўбачыць артефакты, якія вучоныя адносяць да 7 стагоддзя. Увогуле, у зборы музея знаходзіцца больш за 75 тысяч прадметаў. Я не так часто посещаю музеи, я была 2 раза в нашем музее, там смотрела тему Великой Отечественной войны. Бываю часто, поскольку сам закончил университет культуры, являюсь актером Минского областного драмтеатра. В музеях я была давно, да, знаю, что сейчас проводится это, что сегодня именно, но сама уже давно, если честно, не была. Бываю редко, потому что нахожусь в командировках, но это очень хорошее занятие. Просто, знаю, что ночь музеев, я бываю в музеях, только не тут. У нас молодежь, по-моему, у нас 1 или 2? 1. 1, да? Нет, 2 или 1. По возможности посещаем. Как получается, так и посещаем. Стараемся не пропускать все-таки таких вот ярких событий. Віншуем супрацоўнікаў музея са святам і жадаем, каб залы ніколі не пусцелі. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Спаборнічалі леснікі. У лядовым палацы адбыўся першы этап абласной летняй спартакіяды работнікаў Мінскага дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага аб'яднання. Удзел у спаборніцтвах прынялі прадстаўнікі ўсіх лясгасаў Міншчыны. У маладзечні вызначыліся фіналісты па міні-футболу і волейболу, а таксама пераможцы і прызёры на плавальных дарожках басейна. 1 чэрвеня каманды будуць спаборнічаць у гульнявых відах спорту, а таксама суддзі вызначаць лепшых у індывідуальных заліках. Спартакіяда праводзіцца штогод, і гэта мерапрыемства заўсёды карыстаецца папулярнасцю сярод работнікаў лясгасаў. Радует то, что постоянно приобщаются именно к соревнованиям, к занятиям физической культурой и спортом все время новые работники, молодые люди. Это
это как бы приносит какую-то новизну в проведении соревнований. Ну и самое главное, что руководство лесхозов всегда работает по поощрению тех работников, которые все-таки отдают предпочтение здоровому образу жизни. Это прописано и в коллективных договорах наших учреждений, и в других локальных нормативных актах. У сферы паслуг пачніце лета са службай таксі 152 «Маладзеч». На поездку ў любую кропку города ўсяго за 4 рублі. Таксі 152 «Маладзеч» на недарагое таксі для дарагіх кліентаў. Гэта ўсе навіны, пра якія мы паспяваем вам расказаць. Прагноз надвор'я глядзіце адразу пасля кароткай рэкламы. Усяго добрага і да сустрэчы.